Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю, шановных гледачы, мяне завуць Ангеліна, я капітан каманды, і мы студэнты філалагічнага факультэта універсітэта імя Францыска Скарыны і вучымся на спецыяльнасці беларуская філалогія. Сёння са мной гуляюць Вікторыя, Ірына, Алёна і Юлія. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску грач, па-беларуску. Ці верыце вы, што словы дрымотны, вадкі, рашучы – гэта прыслоўі? Колькі складоў у слове абутак? Ці верыце вы, што амялушка – гэта стары венік? – 1942 ці 1944 год, калі адбылася Віцебска-Аршанская аперацыя Чырвонай арміі. Як называецца іудзейскі малітоўны дом? У якую пару года беларусы адзначаюць Дзень маці? Ці адносіцца капшук да музычных інструментаў? Згадайце імя мастака Шагала. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Ангеліна, я набрала найбольшую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю культура і граю першай. Меня зовут Виктория, я заняла 2 место, выбираю категорию «Мова» и гуляю другой. Меня зовут Ирина, мне засталася категория «История», гуляю 3. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Ангеліна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналістаў. Ангеліна, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. І я вас вітаю. Раскажыце, калі ласка, вы першакурсніца? Так. Будучы філолаг, а як даўно вы выбралі менавіта гэты накірунак?
Напэўна, у 9 класе я займалася алімпіядамі па беларускай мове і літаратуры, дайшла ў свой час да рэспублікі, вось таму паступіла без экзамену на першы курс філфака Скарыны. Скажите, ці ёсць у вас любімыя аўтары беларускія? Ёсць, напэўна, Караткевіч, Гарэцкі, Купала, Ластоўскі адні з любімых. А чаму менавіта Максім Гарэцкі? Напэўна, прынцып псіхалагізму, які ён першы ўвёў. Мне падабаецца аповесць «Две душы» і нататкі на імперыялістычнай вайне, там, дзе Лявон Задума, адзін з маіх любімых персанажаў. Зразумела. Ну, я спадзяюся, вам вашы веды абавязкова спатрэбяцца і падчас гульні. Канешне. Ангеліна, пачынаем. Катэгорыя культура і першае пытанне. Як раней называлі рамесніка, які спецыялізаваўся на вырабе раменнай вупражы? Рымар, збройнік ці гарбар? Так, будзем глядзець па метадзе выключэння. Збройнік, які рабіў зброю, гарбар вырабляў са скуры, мне здаецца, а рымар, якая займаўся вупражу, вырабам яе. У вас гатовы адказ? Так, рымар. Вы дакладна ведаеце, што абазначае кожнае з гэтых слоў. Так. І таму, на вашу думку, вы знайшлі правільны адказ. Вы яго даеце, яшчэ раз паўтарыце. Мне здаецца, што гэта рымар. Я прымаю ваш адказ. Ангеліна, гарбар апрацоўваў шкуры, а рымар рабіў хамуты і раменную вупраж. Дзякую вам за адказ, малайчынка. Всё, дзякую. Гэта правільны адказ, зразумела. Наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, малюнак. За казачную выяву і раскошу палац графаў Пуслоўскіх атрымаў назву «Рыцарская мроя». А побач з ім музей сядзіба Тадэўша Касцюшкі. А ў якім раёне Брэсцкай вобласці яны знаходзяцца? Івацэвіцкі, Камянецкі ці Лунінецкі? Дакладна, здаецца, не Камянецкі, таму што там у нас Камянецкая вежа. Вось. А можа, якраз і Косаўскі палац таксама там, не? Мне здаецца, што не. Занадта шмат на адну прастору, плюс калі гэта вежа, значыць, гэта зброй на нейкія ўмацаванні, і наўрад ці б яны будавалі, шляхта будавала свае дамы, і яны будавалі Косаўскі палац. Ён быў як рэзідэнцыя, ён быў не ўмацаваны, значыць, не. Лунінецкі або Івацэвіцкі. У Лунінцы, мне здаецца, што не. Яно з іншым замі здаецца Івацэвіцкі. А, дарэчы, вось гэтая выява, гэты малюнак, вы ведаеце, хто аўтар яго? Напалеон Орда, графіст. Гэта правільны адказ, так. Вось пайшоў здагадацца, у якім раёне. Ваш адказ? Івацэвіцкі. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Калі б вы адказалі Камянецкі, раён Брэсцкай вобласці, я б сказала, не, Ангеліна. Лунінецкі таксама не. Івацэвіцкі раён, малайчына. Нешта. І палац графаў Пуслоўскіх і музей-сядзіба Тадэўша Касцюшкі знаходзяцца у Івацэвіцкім раёне. Цудоўна. Наступнае пытанне. Фестываль народнага гумару «Аўцюкі» ладзіцца ў Калінкавіцкім раёне Гомельскай вобласці. Дарэчы, ладзіцца з 1995 года. А хто з беларускіх літаратараў выступіў з ініцыятывай яго правядзення? Іван Сяркоў, Мікола Мятліцкі ці Уладзімір Ліпскі? Сяркоў у нас вядомы як аўтар дзіцячай прозы і на ваенную тэматыку, празаік. Мятліцкі – гэта экалагічная філасофская тэма, Чарнобыль. Якраз Ліпскі. Мне здаецца, што можа гэта быць Ліпскі. Гэта ваше меркаванне? Так. Мне здаецца, гумар гэта больш пра Владзіміра Ліпскага. Вось Мятліцкі, ён такі больш філосаф. У яго больш такі нават дэпрэсіўныя вершы, бо незразумелыя. Сяркоў або Ліпскі. Спынімся на Ліпскім, я думаю. Мне прымаць адказ. Так.
Дзякуй вам. У вёсках вялікія і малыя аўцюкі Калінкавіцкага раёна праводзіцца фестываль аўцюкі, фестываль народнага гумару. І некалі з ініцыятывай яго правядзення выступіў Уладзімір Ліпскі. Вы малайчына. Ангеліна, цудоўна. 3 пытанні, 30 балаў. Паглядзім, як вы справіцеся з 4-м пытаннем. І, дарэчы, не забывайце, у вас ёсць адна падказка вашых сябровак. Звярніце, калі ласка, увагу на карціну. Гэты пейзаж слынны беларускі мастак маляваў пад Псковам у канцы 19 стагоддзя. А чыйму пэнзлю гэты пейзаж належыць? Казіміру Альхімовічу, Вітольду Бялыніцкаму Бірулі ці Апалінарыю Гараўскаму? Так, пра Гараўскага я, на жаль, не ведаю. А вось Бялыніцкі Біруля, ён большую частку свайго жыцця пражыў менавіта ў Расіі. Альхімовіч. Мне здаецца, гэта на Бялыніцкага Бірулю падобна, вось нават, як сказаць, почерк. Ну вось Вітольда Бялыніцкага Бірулю часта называюць майстрам вясенняга пейзажу. А можа, Апалінарый Гараўскі? Не, У яго таксама пейзажы. Мне здаецца, або Альхімовіч, або Бяруля, але мне здаецца, што па тэхніцы гэта Біруля. Такім чынам вы даеце адказ? Б. Бялыніцкі Біруля. Зразумела. Я прыняла ваш адказ. «Канюшына цвіце» – так называецца гэта палатно. Яго можна ўбачыць у Нацыянальным мастацкім музеі. Аўтар гэтай карціны не Казімір Альхімовіч і не Вітольд Бялыніцкі Біруля. Гэта Апалінарый Гараўскі. Вы памыліліся, Ангеліна. Шкада, аднак цяпер вы гэта ведаеце. Ангеліна, 5-е пытанне. На які час прыпала жыццё і дзейнасць Францыска Скарыны? Варыянты. 11-12 стагоддзе, 13-14 стагоддзе ці 15-16 стагоддзе? Францыск Скарына – гэта дзеяч адраджэння. Беларускае адраджэнне пачалося пазней, чым у Еўропе. Калі ў Еўропе гэта канец 13-го, пачатак 14-го, гэта каралінскае адраджэнне, то у нас гэта 15-е, плюс дата нараджэння Скарыны гэта 1470-90, ты штосьці такое, памёр у 1500 нейкім там. Таму В, 15-16. Вы з такой лёгкасцю адказалі на гэтае пытанне. Я прымаю ваш адказ. Беларускі і ўсходнеславянскі першадрукар, грамадскі дзеяч, асветнік, гуманіст, пісьменнік, прадпрымальнік і вучоны-медык Францыск Скарына. Яго жыццё і дзейнасць прыпала на 15-16 стагоддзе. Дзякуй за правільны адказ. Ангеліна, вось мне здаецца, вы так і не выкарыстаеце падказку вашых сябровак. Вы ўсё чакалі складанага пытання, а самі з лёгкасцю адказвалі на кожнае з іх. І вось яно апошняе, паэтычнае. Пацяклі, паплылі за гадамі гады. На гусляравым наспе жвіровым палыны ўзышлі. Вырас дуб малады, зашумеў непанятлівым словам. А хто аўтар гэтых радкоў? Якуб Колас, Янка Купала ці Аркадзь Куляшоў? Янка Купала – гэта ўрывак з паэмы «Курган». Толькі так і не інакш. Ну, апошняя частка так пачынаецца. Я прымаю ваш адказ. І мушу адразу сказаць, ён правільны. Цудоўна. Паэма «Курган», Янка Купала. Ангеліна, 50 балаў у вас. Гэта цудоўны вынік. І вы прэтэндэнт на перамогу. Хочаце павялічыць вашу суму? Давайте. Я мушу вам сказаць, што у вас будзе пытанне з гісторыі, і варыянтаў адказаў не будзе. Давайте.
Будем думать. Таким чынам Ангеліна пагаджаецца і я пытаюся, а колькі балаў ставіце на кон? Давайте 10, кабось. Усяго 10. Я боюся. За 10 балаў рызыкаваць. Так. Добра. Якую умоўную назву насіла аперацыя савецкіх партызанаў у 1943-1944 годах, аперацыя па масавым разбурэнні чыгуначных камунікацый на акупаванай нацыстамі тэрыторыі? Ну вось гэта лёгка, рэйкавая вайна. Гэта правільны адказ. Малайчына. 60 балаў у Ангеліны. Я вас віншую, вы малайчына. Вікторыя, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Раскажыце, калі ласка, пра сябе. Вось тое, што вы хочаце расказаць усяму свету. Па-першае, я студэнтка філалагічнага факультэта, спецыяльнасць беларуская філалогія. Гэта універсітэта імя Францыска Скарыны ў горадзе Гомеле. А ці ёсць у вас, Вікторыя, мара? Ёсць. Я мару стаць журналістам. Я вельмі люблю камуніцыраваць з людзьмі. Мне здаецца, вось зараз, што у вас усё атрымаецца. Віка, скажыце, ці займаецеся вы спортам? Да, я займаюся плаваннем ужо 3 года. Цудоўна. Дзякуй, Вікторыя. Ну што, у вас катэгорыя мова. Першае пытанне. Да. Які варыянт ужывання лічэбніка 100 у прапанаваных прыкладах правільны? У 100 старонках, у 100 старонках ці у 100 старонках? Так, местный склон. У 100 сторонках. У 100 сторонках. 100 сторонках. Ну, з назоўнікам тут справа вырашана. Тут адзіная форма. Да. У старонках. Ва ўсіх 3 варыянтах. А вось пытанне па лічэбніку, так? Лічэбніку 100. Я выбираю вариант А. Прачытайце яго. У 100 сторонках. Добра, Вікторыя, я прымаю ваш адказ. Лічэбнік 100 мае 2 склонавыя формы. Усяго 2. Для назоўнага і вінавальнага гэта 100. Для ўсіх астатніх гэта 100. І зусім зразумела, што ў 100 старонках гэта правільны адказ. Малайчынка. Ідзем далей, Вікторыя. Адзначце правільны варыянт напісання. І слова ў нас паўмінска. Як мы яго напішам? Паўмінска ў адно слова і мінска з малой. Паўмінска ў 2 словы. Ці паўмінска праз злучок? Ну, гэта вельмі цікавае такое пытанне. Я помню яшчэ, калі гатовілася к ЦЭ, вучыла гэта. Але зараз как-то так думкі разбегаюцца. І, дарэчы, ці ёсць розніца паўмінска, паўгомеля? Не, оно однолькова пишется. Однолькова пишется. Да, там великая литера, сейчас, ну, точно не А, вот я между Б и В. Мне здаецца про злучок. А может, дапамогу сябровак, Віка? Ці самі? Хочу сама. Ну, давайте я выбираю вариант В. Паўмінска про злучок. Паўмінска праз злучок. Я прымаю ваш адказ. Віка, вось калі б мы разглядалі такі варыянт паўгорада, мы б напісалі гэтае слово адным словам і злучок бы не ставілі. А калі ў нас паўмінска, ну, абавязкова пішацца вялікая літара, тут вы правыя. І абавязкова злучок, зразумела, малайчына. Вікторыя, ці любіце вы фразеалагізмы? Люблю, але з імі складана, так. Ну, ніхто не абяцаў, што з імі будзе лёгка. Тут галоўнае фразеалагічныя слоўнікі часцей трымаць у руках.
Выберыце з прапанаваных варыянтаў правільнае значэнне фразеалагізма «вадзіць дзяды». Гэта значыць дапамагаць нямоглым, драмаць седзячы ці проста дурэць. Так, дапамагаць нямоглым. Ну, мне здаецца, што гэта не А драмаць седзячы. Ну, так, і В дурэць. Вадзіць дзяды. Ну, мне здаецца, гэта або дурэць, або драмаць седзячы. Я выбіраю В дурэць. Дурэць, кажа Вікторыя. Добра, я прымаю ваш адказ. Вадзіць дзяды. Так кажуць, калі хтосьці сядзіць і дрэмля. Вікторыя, вы памыліліся. На жаль. Наступнае пытанне. Які з варыянтаў напісання слова злучэння адпавядае марфалагічнай норме? Ехаць на коне. Ці ехаць на коню? А можа ехаць на коні? Мне чамусьці адразу здаецца, што гэта В, ехаць на коні. Ну тут вот вось канчатак назоўніка. Ехаць на кім? На коні. На коне, на коню ці на коні? Віка, сяброўкі чакаюць. Магчыма. Я выбіраю В, ехаць на коні. Упэўнены. Да. Я прымаю ваш адказ. Калі аснова назоўніка заканчваецца на мяккі зычны, то ў месным склоне ужываецца звычайна канчатак «і». На зямлі, на коні, на пні. Вы малайчына. Пятае. Як напісаць або сказаць граматна? Вопытны загадчык Ірына Пятроўна, вопытная загадчык Ірына Пятроўна ці вопытная загадчыца Ірына Пятроўна? Мне здесь тоже здаецца адразу варыянт А, вопытны загадчык Ірына Пятроўна. А чаму менавіта так? Памятаю, штосьці справіла было, што вот загадчык, ён... Ён загадчык. Ён загадчык, да. Так, а тут жа ёсць яшчэ такі варыянт. Вопытная загадчык Ірына Пятроўна. Ну, мне так не спадабаецца. Не падабаецца. Я выбіраю А, вопытны загадчык Ірына Пятроўна. Добра, я прымаю ваш адказ, Віка. Род у такім выпадку вызначаецца па форме дзеяслова прошлага часу. І калі яна Ірына Пятроўна, то скажуць так. Вопытны загадчык Ірына Пятроўна прыехала. Малайчынка, гэта правільны адказ. І апошняе пытанне, і, дарэчы, ёсць падказка сябровак. Дастасуйце прыметнік калгасны да адпаведна правільнага разраду. Якасны, адносны ці прыналежны гэта прыметнік? Калгасны. Калгасны. Ну, з разрадамі прыметнікаў у мяне цяжка, таму я хачу воспользоваться падказкай сябровак. Калі ласка, гэта ваша права. Даражэнькія сяброўкі, дапамажыце, калі ласка, адказаць на гэтае пытанне. Віка, дзяўчаткі выказалі сваю думку. Кожная з 4 сказала, што гэта адносны прыметнік. А што думаеце вы? Я пагаджуся з імі і выбіраю адказ Б, адносны. Я прымаю ваш адказ. Прыналежны прыметнік указвае на прыналежнасць асобе або жывой істоце. Ну, напрыклад, бабулін,
вавёрчин. Адносныя прыметнікі не ўтвараюць ступеней параўнання. Школьны, вясновы, а якасныя утвараюць ступені параўнання. У нас слова калгасны. Гэта які прыметнік? Адносны. Вікторыя, вось так незаўважна праляцела гульня. У вас 50 балаў і ёсць магчымасць павялічыць гэтую суму. Я вам прапаную дадатковае пытанне без варыянтаў адказаў. Калі вы на яго адказваеце, то тую суму балаў, якую вы паставіце на кон, мы прыплюсуем да вашай сумы. Я згодна пагуляць і стаўлю 20 балаў. Крыху болей, чым паставіла Ангеліна. Добра. Віка, пытанне такое. Які помнік архітэктуры размешчаны на банкноце вартасцю 100 беларускіх рублёў? Чамусьці сразу на думку прыходзіць Брэсцкая крэпасць, не знаю чаму. Што яшчэ можа? Ну, яшчэ прыходзіць на думку, што бібліятэка мінская, Несвіжскі. Чамусьці кажется Мірскі замак, мабыць. Ваш адказ? Мірскі замак. Я прымаю ваш адказ, Вікторыя. Першы камень у фундамент гэтага архітэктурнага збудавання быў закладзены ў 1583 годзе. І гэта замак Радзівілаў у Нясвіжы. Віка, вы памыліліся. Да. Але як жа ж цікава вы гулялі? Да, мне вельмі было цікава. Ірына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добры дзень. Скажыце, як вы сталі філолагам? Я выбірала іншую сферу, але потым перадумала і трапіла ў філалогію, таму што ў будучыні у мяне ёсць мэта пайсці ў прэс-службу Міністэрства ўнутраных спраў і там працаваць. Тут ужо ёсць накіраванасць. А калі вы вучыліся ў школе, вы таксама цікавіліся гуманітарным накірункам? Я цікавілася гуманітарным накірункам, тому што для мяне ўсе тэхнічныя прадметы казались вельмі складанымі. Той клас, у якім вы вучыліся, ён нечым адрозніваўся ад усіх астатніх? Адрозніваўся, гэта быў ваенна-патрыятычны клас. Скажыце, можа, і званне ў вас было? Да, было. Званне віцэ-сяржанта, камандзіра аддзялення. Вы яшчэ і кіраўнік аддзялення. Вы кіравалі дзяўчатамі ці хлопцамі? Дзяўчатамі. Толькі дзяўчатамі. Зараз Ірына, будучы філолаг, мае на мэце трапіць у Міністэрства ўнутраных спраў у якасці прэс-сакратара, як мінімум, так, у прэс-службу працаваць. Няхай усё спраўдзіцца. Дзякую вам. Ну, а пакуль гісторыя. Іра, першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Рэшткі якога помніка архітэктуры вы бачыце на экране? Гэта Гальшанскі замак, Крэўскі замак ці Лідскі замак? Гэта не Гальшанскі замак, таму што я, па-мойму, помню, як ён выглядае. Там нейкая другая архітэктура. Вось таму варыянт паміж Крэўскім і Лідскім замкам. У Лідзе былі калі-небудзь? Ніколі не было. І на малюнках таксама Лідскі замак не памятаеце? Не памятаю. Ну, пусть гэта будзе Лідскі замак. Адказвае. Лідскі замак, сказала Іра, і я прымаю адказ. Перад вамі, Ірына, рэшткі помніка архітэктуры 14 стагоддзя. Рэшткі Крэўскага замку. Прабачце. Гэта неправільны адказ. Лідскі замак, дарэчы, адбудаваны. Там не рэшткі. Другое пытанне. Як называлася аператыўна-стратэгічнае аб'яднанне Чырвонай арміі, якое было створана ў верасні 1939 года для вызвалення тэрыторыі Заходняй Беларусі?
Ну, гэта цікавае пытанне. Тут адразу але заходні фронт, але беларускі фронт точно не цэнтральны. Вы варыянт цэнтральны фронт увогуле не разглядаеце. І зноў мы паміж двума варыянтамі. Нагадаю пра падказку сябровак. Пусть гэта будзе варыянт А, заходні фронт. Все ж таки хочаце рызыкнуць. Віцэ-сяржант у адстаўцы, прымайце рашэнне. Давайте падказку сябровак, сяброўкі. Дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Ірына, сяброўкі падказваюць вам, што трэба браць варыянт А, заходні фронт. Тады я буду палагацца на адказ маіх сябровак і выбіраю варыянт А. Але гэта ж адказвалі філолагі, не гісторыкі. Я думаю, што філолагі таксама ведаюць гісторыю. Заходні фронт. Я прымаю ваш адказ. З верасня па лістапад 1939 года існавала такое аператыўна-стратэгічнае аб'яднанне Чырвонай арміі Беларускі фронт. Іра памылілася. Сяброўкі тоже памыліліся. Сяброўкі разам з табою памыліліся. Нічога страшнага, ідзем далей. Ірачка, разгледзьце, калі ласка, выяву. Якому з раённых цэнтраў Віцебскай вобласці належыць гэты герб? Браслаў, Сянно ці Лепель? Я думаю, што гэта не Браслаў будзе, таму што там же ён славіцца як браслаўскімі азёрамі, таму я думаю, там нейкая другая картына будзе. Наўрад, каб там касілі траву? Не будзе там. Можа, у горадзе Сяно, такое назва нейкая такая, звязаная з сенам, з гэтым усім, што косіцца. Таму мой адказ будзе Б, Сяно. Добра, Ірына, я прымаю ваш адказ. Гэты герб быў прыняты яшчэ ў 18 стагоддзі. У зялёным полі дзве скрыжаваныя касы залатога колеру. Косы і залаты колер паказваюць на багацце ў дадзеным населеным пункце вялікіх запасаў сена. Дарэчы, менавіта дзякуючы гэтаму, хутчэй за ўсё, горад і атрымаў сваю назву Сянно, малайчына. Ідзем далей. Ірачка, і зноў фотаздымак. Гэты помнік пабудаваны на месцы вёскі, якую напаткаў трагічны лёс. 19 чэрвеня 1944 года фашысты спалілі яе разам з жыхарамі. А як называецца гэты мемарыяльны комплекс? Толькі не Алла. Варыянты такія: Дальва, Алла, праклён фашызму. І я вам скажу яшчэ, што кожны з мемарыяльных комплексаў, назвы іх прадстаўлены тут, яны знаходзяцца на месцы спаленых вёсак. Гэта не Алла. Гэта не Алла. Але Дальва таксама я ніколі не чула, таму пусть гэта будзе адказ В, праклён фашызму. Хаця... Дык вы ж не чулі і праклён фашызму, не чулі і Дальва. І дакладна ведаеце, што гэта не Алла. Праклён фашызму. Праклён фашызму, так? Варыянт В. Дакладна. Дакладна. Я прыняла ваш адказ, Іра. Гэты мемарыяльны комплекс знаходзіцца ў Мінскай вобласці, у Лагойскім раёне. І гэта Дальва. Не ведаю гісторыю. Ірачка, не пасыпаем галаву попелам, усё добра. 5-е пытанне. У якім стагоддзі правіў полацкім княствам першы гістарычна вядомы на беларускай зямлі князь Рагвалод? У 10 стагоддзі, у 12 стагоддзі
ці ў 14 У 10 стагоддзі. Тут толькі на інтуіцыю, таму што не ведаю. 10 стагоддзе. Так хутка даеце адказ. Я яго прымаю. Рагвалод. Першы полацкі князь, імя якога упамінаецца ў гістарычных крыніцах. Ці былі да Рагвалода князі ў Полацку? Вядома, былі, але пра іх мы нічога не ведаем. Таму менавіта Рагвалод лічыцца такім першым згаданым у літаратурных крыніцах князем. І ён правіў полацкім княствам у 10 стагоддзі, малайчына. Дякую. І апошняе пытанне, Іра. Паводле Канстытуцыі 1927 года у БССР было 4 дзяржаўныя мовы. Якая з прадстаўленых моў мела ў БССР дзяржаўны статус? Літоўская, украінская ці яўрэйская? Это адказ В, яўрэйская мова. Іра, вось што мне падабаецца, вы так хутка даяце адказы, вы гэта дакладна ведаеце? Я гэта ведаю, таму што я гэта вучыла працы па гісторыі Беларусі. Я прымаю ваш адказ. Паводле Канстытуцыі БССР 1927 года дзяржаўнымі мовамі з'яўляліся беларуская, руская, польская і яўрэйская. Малайчына. Ірачка, у вас 30 балаў. І ёсць магчымасць прымножыць ваши балы до 60. Хочаце? Пайду ва-банк. Цудоўна. Іра ідзе ва-банк, 30 балаў на кон і атрымлівае пытанне з катэгорыі мова. Ці верыце вы, што ў слове, я не буду яго прамаўляць, націск падае на 3 склад? Вам трэба адказаць так ці не? І зараз вы будете круціць гэтае слово, ставіць націск у розныя месцы на розныя склады. Самае галоўнае знайсці правільны адказ і зарабіць 60 балаў. Я не веру, таму што, як яно можа быць расхінуты? Расхінуты. Это слово я чытаю, я бы прачула так, таму я не веру. І памыляецеся. Расхінуты? Таму што па-беларуску расхінуты. Гэта была вельмі цікавая гульня, і я вам жадаю шчаслівага лёсу. Іра, цудоўна. Дзякую вам. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Ангеліне. Ангеліна, шаноўная, цяпер ён ваш. Валодайце, я вас віншую. Дзякуй вам. Мне вельмі спадабалася гульня. Магчыма, хацела бы паспрабаваць сябе ў іншых катэгорыях. Патэнцыяльным гульцам зычу поспехаў і натхнення. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.